Заўтра, 17 верасня, наша краіна будзе адзначаць Дзень народнага адзінства. Свята прымеркаванае да адной з найважнейшых падзей беларускай гісторыі — аб'яднання ў 1939 годзе Заходняй Беларусі і БССР. Адзінства беларускага народа звязана не толькі са знешнімі пагрозамі і неабходнасцю адстойваць свабоду і незалежнасць. Асновы адзінства закладзены ў глыбокай павазе і любові да роднай зямлі і яе гісторыі. Дзякуючы гэтаму мы захоўваем сваю ідэнтычнасць, сваю непаўторнасць і непадобнасць да іншых народаў свету. Менавіта пра гэта напярэдадні свята шмат гаварылі ў раённым цэнтры культуры падчас святочнага мерапрыемства «У адзінстве наша сіла». Народнае адзінства — гэта не проста словы. Гэта тая аснова, на якой будуецца наша радзіма. Гэта тая нітка, якая звязвае пакаленні і іх традыцыі. Наш народ прайшоў праз мноства выпрабаванняў, змагаўся за свабоду і незалежнасць, захаваў свае каштоўнасці і годнасць. Адзінства пачынаецца з чалавека, з нашай сям'і, нашай вуліцы, нашай вёскі, горада, раёна, нашай непаўторная, гістарычная, але заўсёды маладая смаргонская зямля застаецца запаветным куточкам і адзіным родным домам для кожнага з нас. Сёння суверэнная беларуская дзяржава знаходзіцца ў эпіцэнтры сусветных падзей. У існуючых рэаліях першачарговая задача для Беларусі — забяспечыць дасягненне грамадскага кансэнсусу па ключавых пытаннях развіцця краіны. Заставацца моцнымі і захоўваць сваё адзінства беларусам дазваляе патрыятызм, які азначае любоў да бацькаўшчыны, адданасць сваёй радзіме. А этнаканфесійная палітыка з'яўляецца залогам грамадскага міру і згоды ў грамадстве. Таму што унікальны гістарычны вопыт навучыў нашых грамадзян разумець і прымаць адзін аднаго. Падчас мерапрыемства гледачы мелі магчымасць прыгадаць, чым славіцца наш смаргонскі край і яго жыхары. Брэндавыя святы, знакавыя помнікі і, канешне ж, гісторыя роднай Смаргоншчыны. Свае музычныя падарункі ў гэты дзень падаравалі прысутным артысты і калектывы з устаноў адукацыі і культуры нашага рэгіёна. Эстрадная студыя «Міраж», узорны фальклорны гурт «Нальшчаначка», творчая група «Беларусачкі», народны фальклорны калектыў «Кужэліца», гурт «Голас» і народны ансамбль народнай песні «Хутарок». Мы.